Гэтага новаселля чакаў без перабольшвання ўвесь мікрараён. Тут інтэнсіўна вядзецца шматкватэрная забудова, пражывае шмат маладых сем'яў. Тыя, хто з 1 верасня павядзе сваіх дзетак у новы садок, гавораць, атрымалі вялікі падарунак. Просторный, яркий, все новое, конечно. Мы ходили в детский сад, но было очень далеко нам. У нас было на Янке Купалы садик. Достаточно проблематично, когда появился второй ребенок, вообще просто практически невозможно было туда нам ездить. Мы тут рядом живем, нам очень удобно сюда ребенка водить. Записались в школе, в списке, позвонили, и мы прошли. Очень рады. Дзіцячы садок – добры падарунак і для Макара Ольхоўскага. Якраз у дзень адкрыцця установы хлопчыку исполнилось 6 гадоў. Сын ходил на речицу. Мне возили на речицу в детский сад. Очень тяжело, да. Это благо, что старшая дочь вот училась там на речице, то она его и возила по утрам. Адкрыццё новай дашкольнай установы атрымалася па-сапраўднаму святочным. Гэта адзіны дзіцячы садок, які сёлета адкрываецца ў вобласці. І ён самы вялікі ў рэгіёне, разлічаны на 350 месцаў. Я уверен, что он, естественно, будет очень хорошим подарком городу к тысячелетию, которое мы в следующем году будем отмечать. Ну и прежде всего юго-западному микрорайону номер 2, значит, и Московскому району города Бреста, где самое большое количество молодых семей проживает, так как этот район очень активно строится. Вы видите, вот вокруг новые здания, и мы будем продолжать его строительство. Поэтому это знаковое событие. Кіраўнік вобласці ўручыў садку сертыфікат на 4 дзіцячыя электрамабілі і выказаў надзею, што яны дапамогуць дзецям у засваенні правілаў дарожнага руху. Дарэчы, як адзначыла загадчыца установы Тацяна Ігнацюк, новы садок абсталяваны ўсім неабходным. Гэта сапраўдны дзіцячы цэнтр. И просторные игровые помещения, и уютные спальни. У нас современный пищеблок. У нас, вы видите, красивое надворное игровое оборудование. Поэтому у нас есть все для того, чтобы наши дети были умными, здоровыми, красивыми и счастливыми. Пасля ўрачыстага пераразання чырвонай стужкі ўсе госці змаглі пазнаёміцца з новым садком. Акрамя пакояў для дзіцячых груп і традыцыйных актавай і спартыўнай залы ва ўстанове ёсць пакой з інтэрактыўнай дошкай, камп'ютарны клас, сэнсарны пакой. У садку створаны групы для дзяцей з парушэннямі мовы і іншымі асаблівасцямі развіцця. У новым дзіцячым садку прадугледжана 19 груп дзяцей, у тым ліку спецыяльная група для дзяцей з парушэннямі апорна-рухальнага апарата. Размясцілася яна на першым паверсе адразу каля увахода. Але для такіх дзяцей няма перашкоды трапіць на любы з паверхаў. Трохпавярховы будынак абсталяваны ліфтам. За такой функцыянальнасцю і прыгажосцю год працы будаўнікоў Бутрэста нумар 8 і больш за 9 мільёнаў рублёў з абласнога бюджэту. А яго, як вядома, фарміруюць у асноўным падаткі паспяхова працуючых прадпрыемстваў. А таму, калі будзе развівацца эканоміка рэгіёна, будуць узводзіцца і новыя сацыяльныя аб'екты, у тым ліку і установы адукацыі. Тым больш, што патрэба ў іх застаецца яшчэ досыць вялікая. На этом город останавливаться не будет. Мы в ближайшее время планируем продолжить работу по обеспечению шаговой доступности. Даже в этом году мы смогли оборудовать около 600 мест для дошкольников за счет перепрофилирования групп отдельных, за счет увеличения наполняемости групп. Зараз у Брэсце ў мікрараёне Лагуна яшчэ будуецца вучэбна-педагагічны комплекс на 471 месца. А ў паўднёва-заходнім мікрараёне нумар 2 побач з новым адкрытым садком узводзіцца сярэдняя школа. Яна адкрыецца ў наступным годзе. Людмила Салзана, Тыгран Акапян, телерадиокомпания «Брест».